Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы пішам дыктант па беларускай мове для 9 класа Браніслаў Тарашкевіч. Запішыце, калі ласка, пасярэдзіне назву дыктанта. Браніслаў Тарашкевіч. Браніслаў Тарашкевіч. А зараз уважліва слухаем дыктант. Славуты беларускі асветнік, вучоны, пісьменнік Браніслаў Тарашкевіч з маладых гадоў думаў пра тое, як дапамагчы свайму народу. Нарадзіўся Браніслаў Тарашкевіч у канцы 19 стагоддзя у сялянскай сям'і. Яшчэ вучнем Віленскай гімназіі удзельнічаў у падпольным рэвалюцыйным гуртку моладзі. А пазнаёміўшыся з выдаўцамі беларускай газеты «Наша Ніва», задумаў важную справу. Вырашыў паступіць ва універсітэт, каб вучыцца на мовазнаўца і скласці граматыку беларускай мовы. У рэдакцыю «Нашай Нівы» пісалі самыя розныя людзі – сяляне, леснікі і рабочыя. Пісалі са школ, з інстытутаў. Пісалі на той гаворцы, якую чулі дома, у сваіх гарадах і вёсках. Не было агульнага для ўсіх правапісу. Тая даўнейшая старабеларуская мова, на якой пісалі ў Вялікім княстве літоўскім, прыйшла ў заняпад. Новая беларуская літаратурная мова грунтавалася на народных гаворках. Важна было абагульніць усе рысы гэтай мовы, акрэсліць граматычныя нормы. Браніслаў Тарашкевіч узяўся за гэту няпростую справу і падрыхтаваў беларускую граматыку для школ. Паважаныя дзеці, зараз мы будзем з вами пісаць дыктант. Слухаем уважліва першы сказ, а потым яго запісваем. Славуты беларускі асветнік, вучоны, пісьменнік Браніслаў Тарашкевіч з маладых гадоў думаў пра тое, як дапамагчы свайму народу. Чырвоны радок, першы сказ. Славуты беларускі асветнік, славуты беларускі асветнік, вучоны, пісьменнік Браніслаў Тарашкевіч, пісьменнік Браніслаў Тарашкевіч з маладых гадоў думаў пра тое, з маладых гадоў думаў пра тое, як дапамагчы свайму народу. Як дапамагчы свайму народу. Правяраем першы сказ. Славуты беларускі асветнік, вучоны, пісьменнік Браніслаў Тарашкевіч з маладых гадоў думаў пра тое, як дапамагчы свайму народу. Нарадзіўся Браніслаў Тарашкевіч у канцы 19 стагоддзя у сялянскай сям'і. Нарадзіўся Браніслаў Тарашкевіч Браніслаў Тарашкевіч у канцы 19 стагоддзя.
Памятаем, што ўсе лічбы мы пішам літарамі. У канцы 19 стагоддзя. У сялянскай сям'і. У сялянскай сям'і. Правяраем сказ. Нарадзіўся Браніслаў Тарашкевіч у канцы 19 стагоддзя у сялянскай сям'і. Яшчэ вучнем Віленскай гімназіі удзельнічаў у падпольным рэвалюцыйным гуртку моладзі. Яшчэ вучнем Віленскай гімназіі удзельнічаў у падпольным рэвалюцыйным гуртку моладзі. Рэвалюцыйным гуртку моладзі. Правяраем сказ. Яшчэ вучнем Віленскай гімназіі удзельнічаў у падпольным рэвалюцыйным гуртку моладзі. Пазнаёміўшыся з выдаўцамі беларускай газеты «Наша Ніва», задумаў важную справу. Пазнаёміўшыся з выдаўцамі беларускай газеты, «Наша Ніва», задумаў важную справу. Пазнаёміўшыся з выдаўцамі беларускай газеты «Наша Ніва», задумаў важную справу. Вырашыў паступіць ва універсітэт, каб вучыцца на мовазнаўцы і скласці граматыку беларускай мовы. Вырашыў паступіць ва універсітэт, каб вучыцца на мовазнаўца і скласці граматыку беларускай мовы. Беларускай мовы. Правяраем сказ. Вырашыў паступіць ва універсітэт, каб вучыцца на мовазнаўца і скласці граматыку беларускай мовы. Чырвоны радочак. У рэдакцыю «Нашай Нівы» пісалі самыя розныя людзі. Сяляне, леснікі і рабочыя. Чырвоны радочак. У рэдакцыю «Нашай Нівы» пісалі самыя розныя людзі.
писали самые разные люди. Селяне, лесники и рабочие. Селяне, лесники и рабочие. Проверяем сказ. У редакцию нашей Нивы писали самые разные люди. Селяне, лесники и рабочие. Писали со школ, з институтов. Писали со школ, з институтов. Писали со школ, з інститутаў. Писали на той гаворцы, якую чулі дома, у сваіх гарадах і вёсках. Новы сказ. Писали на той гаворцы. Писали на той гаворцы, якую чулі дома, у сваіх гарадах і вёсках. Писали на той гаворцы, якую чулі дома, у сваіх гарадах і вёсках. Не было агульнага для ўсіх правапісу. Не было агульнага для ўсіх правапісу. Не было агульнага для ўсіх правапісу. Тая даўнейшая старабеларуская мова, на якой пісалі ў Вялікім княстве літоўскім, прыйшла ў заняпад. Тая даўнейшая старабеларуская мова Тая даўнейшая старабеларуская мова на якой пісалі ў Вялікім княстве літоўскім, пісалі ў Вялікім княстве літоўскім, прыйшла ў заняпад. Проверяем сказ. Тая даўнейшая старабеларуская мова, на якой пісалі ў Вялікім княстве літоўскім, прыйшла ў заняпад. Новая беларуская літаратурная мова грунтавалася на народных гаворках. Новая беларуская літаратурная мова Новая беларуская літаратурная мова грунтавалася на народных гаворках. Новая беларуская літаратурная мова грунтавалася на народных гаворках. Важна было абагульніць усе рысы гэтай мовы, акрэсліць граматычныя нормы. Важна было абагульніць
усе рысы гэтай мовы. Акрэсліць граматычныя нормы. Важна было абагульніць усе рысы гэтай мовы, акрэсліць граматычныя нормы. Браніслаў Тарашкевіч узяўся за гэту няпростую справу і падрыхтаваў беларускую граматыку для школ. Браніслаў Тарашкевіч узяўся за гэту няпростую справу і падрыхтаваў беларускую граматыку для школ. Беларускую граматыку для школ. Правяраем сказ. Браніслаў Тарашкевіч узяўся за гэту няпростую справу і падрыхтаваў беларускую граматыку для школ. А зараз мы апошні раз правяраем дыктант, уважліва слухаем тэкст. Браніслаў Тарашкевіч. Славуты беларускі асветнік, вучоны, пісьменнік Браніслаў Тарашкевіч з маладых гадоў думаў пра тое, як дапамагчы свайму народу. Нарадзіўся Браніслаў Тарашкевіч у канцы 19 стагоддзя у сялянскай сям'і. Яшчэ вучнем Віленскай гімназіі удзельнічаў у падпольным рэвалюцыйным гуртку моладзі. А пазнаёміўшыся з выдаўцамі беларускай газеты «Наша Ніва», задумаў важную справу. Вырашыў паступіць ва ўніверсітэт, каб вучыцца на мовазнаўца і скласці граматыку беларускай мовы. У рэдакцыю «Нашай Нівы» пісалі самыя розныя людзі: сяляне, леснікі рабочыя. Пісалі са школ, з інстытутаў. Пісалі на той гаворцы, якую чулі дома, у сваіх гарадах і вёсках. Не было агульнага для ўсіх правапісу. Тая даўнейшая старабеларуская мова, на якой пісалі ў Вялікім княстве літоўскім, прыйшла ў заняпад. Новая беларуская літаратурная мова грунтавалася на народных гаворках. Важна было абагульніць усе рысы гэтай мовы, акрэсліць граматычныя нормы. Браніслаў Тарашкевіч узяўся за гэту няпростую справу і падрыхтаваў беларускую граматыку для школ. Я спадзяюся, вы напісалі гэты дыктант добра. А зараз на экране з'явіцца фотаздымак дыктанта, і вы зможаце праверыць правільнасць яго напісання. Правяраем не толькі правапіс словаў, арфаграфію, але і знакі прыпынку.
Дякую вам за увагу!